Вітаю! Некалькі гадоў таму на маляўнейшай старонкі гача фандома быў даволі папулярны чэлендж, дзе людзі малявалі сваіх персанажаў за розны час. Памятаю, як я сам у гэтай справе ўдзельнічаў, але зараз не аб гэтым. Цяпер жа мне вельмі падабаецца ствараць персанажаў, ну і я вырашыў, чаму б мне не заняцца зноў чымсьці падобным, але ўжо з стварэннем персанажаў. У гэтым відэа я буду ствараць дачку Кью і варкестра, якая дагэтуль была яшчэ не створаная і імя якой Паўліна. Яе я буду рабіць у Gacha Life 2 за 1 хвіліну і 7 секунд, за 5 хвілін і 27 секунд і за 19 хвілін. Нейкіх абмежаванняў, акрамя часу, я не рабіў. Я дазволіў себе скрадаць каляры з персанажаў, бо, па-першае, іх ствараў я, а па-другое, падбор каляроў з дапамогай гэтых паўзункоў проста б скрадаў мой час, які і так быў абмежаваны. Да, і нейкіх большых абмежаванняў у межах гачы я нават прыдумаць не можу, бо гэтая персанажка ў адносна дарослым узросце нідзе і ніколі не з'яўлялася і не ўспаміналася. Неяк так. Што ж, настаў час перайсці да кожнага з працэсаў стварэння яе. Хвіліна 7 секунд. Гэта была самая няўдалая спроба. Праблемы пачаліся з самага пачатку, бо ў мяне неймаверна моцна вісла гача. Звычайна, калі я капіюю каляры з персанажа, то ў мяне адразу з'яўляецца надпіс, што колер скапіяван. Але не ў гэты раз. Яшчэ з-за таго, што ў мяне ўсё вісла, я зусім забыў, якой даўжыні павінны былі быць валасы. Наўзгад я зрабіў іх ёй кароткімі і ўгадаў. Колер жа волос я памятаў, і нават для таго, каб мне было прасцей скапіяваць патрэбны колер, паставіў персанажку з ім у бліжні слот. Але з-за таго, што ў мяне зусім не было часу, я паставіў першы цёмны колер, які мне трапіў пад руку, і перайшоў да вачэй. І на вачах у мяне зноў з'явіліся праблемы. Заглюкаў я не мог рухаць вочы взагалі ніякім чынам. Ну і на гэтым моманце ў мяне скончыўся выдзелены час на стварэнне Паўліны. Што ж тычыцца выніка, які я атрымаў, то яму нейкую адзнаку я даць не можу, бо тут літаральна амаль нічога не зроблена. Да і гэта чакана, гача вісла, часу зусім мала. Для хвіліны і 7 секунд вынік нармальны і чаканы, але не болей. 5 хвілін 27 секунд. У гэты раз спроба была даволі ўдалай, як мінімум у мяне нічога не вісла. Але дзеля гэтага мне прыйшлося прыбраць таймер з экрану, які быў бачны ў першай спробе, і ўключыць яго на фон. У мяне перыядычна адбываецца такое, што калі я знаходжуся ў гачы і неяк узаемадзейнічаю з праграмай, якая знаходзіцца ў такім плаваючым акне, як у першай спробе, то гача пачынае віснуць і не хоча нармальна працаваць. Шкада, канешне, што ў мяне пры першай спробе стварэння Паўліны з'явіліся такія праблемы, але я на яе не ставіў вялікіх чаканняў і перазапісваць было ўжо неяк неправільна, бо ўсё ж такі персанаж за гэты час быў ужо створаны. Ствараць гэтую персанажку я пачаў, як і ў першы раз, з скуры. Каляры я скраў з яе брата і адразу перайшоў да вачэй, каб на ўсе 100% быць упэўненым, што праграма больш не вісне, і ўсё сапраўды працавала на гуд. У першы раз, калі я рабіў Паўліну, то зусім забыўся о яе касавокасці, але я б заглюкаў, нават не змог бы гэта перадаць. У працэсе, калі я капіяваў каляры вачэй з брата Паўліны і перанасіў на Паўліну, то зусім згубіўся ў іх парадку. Аднак, разам з гэтым я яшчэ і згубіўся ў часе і не разумеў, сколькі мне засталася, таму забіў і перайшоў на валоссе, забыўшы яшчэ аб тым, што ў яе чорная склера. Валасам я накідаў агульную форму, больш-менш падобную на тую, якая павінна была б быць. І перайшоў на рага. Як толькі яны сталі на сваё месца, я вяртаўся да каляроў, і ў момант, як валасы былі пафарбаваны ў чорны цвет, я нават засумняваўся, ідзе ли ў мяне таймер, бо, па маім пачуццям, я рабіў усё даволі павольна, і неабходны час павінен быў ужо даўно скончыцца. Але ў мяне тады нават заставалася 4 секунды. Лол. У гэты раз вынікі маёй працы былі значна лепш, ну, яно і чакана. Але я ўсё роўна зрабіў шмат касякоў, таму вынікі былі не такімі выдатнымі, як я чакаў. Я думаў, што к канцу працы я пачну рабіць хаця б вопратку, але не змог нават палову аблічча зарабіць. Я не дадаў бровы, нос, рот і забыў зрабіць колер склеры чорным. Па сутнасці, у выніку я атрымаў на палову гатовую галаву. Даваць адзнаку ёй я не буду, бо гэта нават не скончаная галава. 19 хвілін. Думаю, гэта будзе чакана, што самая доўгая спроба была самай лепшай. Таму на гэты конт я больш нічога не скажу. Праграма ў мяне не вісла, і я рабіў усё на чыле, бо маў вопыт мінулых спроб, да і часу было дастаткова. Канешне, хацелася больш, бо звычайна ствараю персанажыкаў па хвілін 20-30, але гэта ўжо не так важна. Пачаў я гэтую спробу, як і ўсе мінулыя, з колера скуры. Пасля яго я перайшоў да валосся, яго я ўжо абіраў больш павольніша, бо мог себе дазволіць.
Нават нягледзячы на тое, што Gacha Life 2 я карыстаюся даволі часта, усё роўна неяк доўга шукаю неабходныя прадметы. І ўсё ж такі, я знайшоў ідэальна падыходзячы для мяне варыянт валосся, і пасля гэтага перайшоў да вачэй, падабраў тыя же, што і раней, і каб нічога не забыць, паставіў адразу чорную склеру і зрабіў другое вока касым. Зноў вяртаўся да валосся і зрабіў іх неабходнага чорнага колеру, а потым паставіў рага, падабраў ім колер і вяртаўся да аблічча. З носам у мяне былі невялікія праблемы, бо я глядзеў на гэтае акно з насамі і бачыў там шыш. Але я ўсё ж такі змог знайсці тое, што шукаў. І як аблічча было гатова, я перайшоў да вопраткі. Пры яе падбору у мяне былі праблемы толькі з калярамі, бо я не мог абраць, які карычневы ёй больш падыходзіць. Пасколькі на той момант часу мне яшчэ хапала, я вырашыў трохі пашаманіць над рагамі і прыбраць лайн з некаторай іх часткі. Пасля гэтага ў мяне засталася яшчэ прыкладна 3 хвіліны, таму я вырашыў пададаваць нейкіх дэталяў на ногі. Па сканчэнню часу я атрымаў вось такую персанажку. Яна мне вельмі падабаецца. Я ёй пастаўлю 9 з паловай халадзільнікаў з 10, бо я б зараз ёй зрабіў галаву трохі менш, нос трохі больш і лайн кофты больш цёмным. Вось усе персанажыкі, якіх я зрабіў у межах гэтага чэленджу. Мне па-сапраўднаму падабаецца толькі апошні варыянт, буду нават ім карыстацца, але трохі адрэдактырую. Іншыя жа проста кавалкі працы, якіх персанажамі нават назваць нельга. Неяк параўноўваць іх не ў сэнсе таго, якія кавалкі персанажаў я здатен зрабіць за нейкі час, не бачу сэнс. Што ж магу сказаць па выніках у гэтым відэа? Так гэта тое, што было пацешна ўспомніць мінулае. Ну яшчэ было б цікава пачуць вашыя думкі наконт гэтага чэленджу, як вам яго ідзея і ўсякае такое. А на гэтым усё. Усім добра і пазітыва. 3 уровня боли. Больно. Очень больно. Лучший друг оказался натуралом.